Вітаю усіх! Ну вось, уявіце сабе, зарабілі грошы ў інтэрнэце. І што далей? Як ператварыць гэтыя лічбы на экране ў рэальныя, жывыя грошы на рахунку? Вось сёння мы і разбяром адзін канкрэтны прыклад – сістэму выплат Novelus. Пройдзем увесь шлях, так бы мовіць, ад першага заробленага долара і да самай фінальнай транзакцыі. А вось і яна. 1078 долараў. Згодна з крыніцай, гэта заробатак усяго за адзін тыдзень. Але ведаеце, сёння нас цікавіць не сама сума. Не. Нас цікавіць, што за ёй схавана. Якія там правілы, якія камісіі, якія крокі трэба зрабіць, каб гэтыя грошы апынуліся, скажам, у кашалёк. Давайце-ка разбірацца. І вось наш план на сёння. Спачатку паглядзім на кантэкст гэтага заробку, потым нырнем у сістэму сеткавых камісій і іх формулу разліку. Далей сам працэс атрымання выплат. Ну і на дэсерт вывад зродкаў. Карачэй, усё па парадку. Паехалі. Так, пачынаем. Раздзел першы. Тыднёвы заробак. Паглядзім, з чаго уласна ўсё пачалося. Значыць, зыходныя даданы такія. Ёсць 1078 долараў у выглядзе, скажам так, незапатрабованых камісій. Гэта наша адпраўная кропка. І зараз мы проста крок за крокам пройдзем увесь той шлях, які паказаны ў крыніцы, каб дабрацца да гэтых грошай. Добра, з сумай зразумела, але адкуль яна наогул узялася? Пераходзім да другога раздзела, да сістэмы сетковых камісій. Трэба ж зразумець, як менавіта накапачваюцца гэтыя грошы. У аснове ўсёй сістэмы ляжыць так званы бінар. Што гэта такое? Ну, уявіце сабе, дрэва, у якога ўсяго две асноўныя галіны, левая і правая. І вось заробак напроста залежыць ад таго, насколькі актыўна растуць абедзве гэтыя галіны. Усё дзякуючы агульнай групавой працы. Тут важна ўдакладніць адну рэч. У крыніцы згадваюцца два спосабы заробку, але мы сёння засяродзімся выключна на адным – на сеткавых камісіях, таму што менавіта іх механіку нам і паказваюць у дэталях. Ну а цяпер самае цікавае. Трошкі матэматыкі. Мы падайшлі да самай сутнасці, да формулы разліку камісій. І вось тут, паверце, ёсць пара вельмі важных нюансаў, якія можна лёгка прапусціць. Вось яна, ключавая фраза з крыніцы. Мы не зарабляем на кошце пакета. Гэта, можна сказаць, ключ да ўсяго. Таму што база для разліку камісійных – гэта зусім не тая поўная сума, якую заплаціў чалавек. Зусім не. І вось ён першы фільтр у нашай формуле. Аказваецца, камісіі налічваюцца не на ўсю суму, а толькі на 60% ад кошту пакета. Гэтая частка называецца камісійны кошт. Цікава, куды ідуць астатнія 40%, але крыніца пра гэта не ўдакладае. А ўжо потым, вось з гэтага камісійнага кошту, то бок з 60% налічваецца працэнт, а менавіта 15%. Гэта і ёсць фінальны заробатак з продажу. Глядзіце, гэты слайд выдатна ўсё спрашчае. Усяго 3 крокі. Першы – бяром поўны кошт пакета. Другі – сціскаем яго да 60%. І трэці – ужо ад гэтай меншай сумы бяром свае 15%. Відавочна, што гэтыя два фільтры даволі значна змяншаюць пачатковую лічбу. Давайце проста палічым на канкрэтным прыкладзе з крыніцы. Уявім, што пакет каштуе 1500 долараў. Добра. Наш камісійны кошт – гэта 60% ад гэтай сумы. Так? Гэта 900 долараў. І нарэшце, нашы 15% ад 900 долараў – гэта 135 долараў. Вось уся матэматыка. З продажу на 1500 рэальны заробак – 135. Так, лічыць мы навучыліся. А цяпер давайце паглядзім, як гэтыя віртуальныя налічэнні ператварыць у рэальныя грошы на балансе. Гэта наш 4-ы раздзел – атрыманне штотыднёвых выплат. І тут усё строга па графіку. Як гадзіннік, кожны панядзелак аб поўначы сістэма падводзіць вынікі і дазваляе забраць заробленае. Гэта, мабыць, самы важны момант усяго тыдневага цыклу на платформе. Сам працэс, дарэчы, вельмі просты. Трэба перайсці ў адпаведны раздзел, увесці даступную суму, у нашым выпадку гэта 178 долараў, і проста націснуць кнопку «Claim». І вуаля! Абстрактныя налічэнні ператвараюцца ў канкрэтныя грошы на ўнутраным балансе. І вось мы на фінішнай прамой. 5-й апошні раздзел – вывад сродкаў.
Грошы ўжо на ўнутраным рахунку, засталася самае прыемнае – перавесці іх на свой асабісты знешні кашалёк. Гэта, можна сказаць, кульмінацыя ўсяго працэсу. Тут таксама ўсё па кроках, вельмі лагічна. Як толькі баланс становіцца даступным для вываду, трэба ўвесці суму, пазначыць адрес кашалька і, гэта вельмі важна, пацвердзіць аперацыю кодам двухфактарнай аўтэнтыфікацыі. Ну, бяспека – гэта святое. І вось тут мы заўважаем невялікую, але цікавую дэталь. Запыт на вывад быў на $1078, а на кашалёк прыйшло роўна 1077. Куды ж знік $1? Адказ насамрэч банальны. Гэта камісія. Проста камісія за транзакцыю. Усяго $1. І гэта дэманструе нам вельмі важную дэталь усёй сістэмы. Камісія за вывад фіксованая. Заўсёды $1. І зусім не важна, выводзіцца $10 ці, скажам, 2000. Што гэта значыць? Што маленькія сумы выводзіць проста невыгадна. Затое для вялікіх транзакцый гэта вельмі прываблівая ўмова. Такім чынам, што мы маем? Мы разабралі ўвесь механізм, ад досыць хітрай формулы з правілам 60% да проста як двері фіксаванай камісіі ў $1. У гэтай сістэмы безмоўна ёсць свая выразная логіка. Але ўсё гэта прымушае задумацца, наколькі ўстойлівыя такія бізнес-мадэлі ў доўгатэрміновай перспектыве. І якія рызыкі могуць хавацца за гэтымі, на першы погляд, такімі празрачнымі правіламі. Гэта ўжо, канешне, пытанне для зусім іншага, больш глыбокага аналізу.